Сёння ў Пухавіцкім раёне за званне самай працавітай, крэатыўнай, дружнай сям'і змагаліся прадстаўнікі з усіх аграгарадкоў краіны. Конкурс «Уладар села» праводзіцца ў 10-й раз. Візітная картка, дэманстрацыя падворкаў, вясковая эстафета. Справіцца з няпростымі задачамі змаглі толькі ўдзельнікі, якія не толькі сям'я, але і адна каманда. Антаніна Станкевіч раскрыла 6 сакрэтаў сямейнага шчасця. Запрашаем в гости на семьи Свердловых. Помашите ручки нам. Гомель, привет! Гомельской области! Не толькі ўдзельнікі конкурсу, але і шматлікія сваякі, сябры вітаюць журы, журналістаў і нават канкурэнтаў на сваіх імправізаваных падворках. У кожнай сям'і ўдзельніцы вялікая група падтрымкі з бабуль, братоў і пляменнікаў. Самастойна накрыць сталы, што ломяцца ад страў, немагчыма. Дарэчы, гэта адзін з этапаў рэспубліканскага конкурсу «Уладар села». І кожная жанчына яшчэ раз пацвярджае той факт, што беларусы гасцінныя і хлебасольныя людзі. Куда без помощи? И с детками надо кому-то заниматься, потому что детки не дадут все приготовить. Кто-то хочет есть, кто-то хочет спать. Это же маленькие детки, поэтому помощь, конечно, приветствуется. Каб паспаборнічаць за ганаровае званне «Уладар села», прыходзіцца пастарацца. Усяго 6 выпрабаванняў, не толькі фізічная праца, але і творчыя конкурсы. Падчас візітнай карткі прыходзіцца і танцаваць, і спяваць, і чытаць вершы. Аднак, не гледзячы на тое, што хатніх клопатаў у сямей хапае, удзельнікі конкурсу па жыцці знаходзяць час і на хобби. Ну я больше как бы по худобе, там поросята, все такое. Жена это все остальное, котики, собачки. Это у нас мама такая, вот все дети ее. Котята, кошечки. Утром перед работой. Все сплочено. Самое главное, чтобы все было сплочено, не делили. Это твоя работа, это моя работа. Галоўна ж барацьба разгортваецца на пляцоўках, дзе трэба прадэманстраваць гаспадарчыя навыкі. Удзельнікі конкурсу з лёгкасцю піляць не адзін аднаго, а дровы. Прычым трэба выканаць усе заданні не толькі якасна, але і хутка. Суддзі секундамерам у руках фіксуюць вынік кожнай сям'і. Звычайна забіваць цвікі прэрагатыва мужчын, а шыць жанчын. Аднак у сапраўдных дружных сем'ях, а менавіта такія ўдзельнічаюць у конкурсе «Уладар вёскі», справы не дзеляцца на мужчынскія ці жаночыя, бо яны ведаюць, калі за дамашнія клопаты брацца ў 4 рукі, то ўсё можна зрабіць удвая хутчэй і удвая якасней. Сёлета праводзяць ужо 10-й юбілейны конкурс «Уладар села». За гэты час удзел у раённых, абласных і рэспубліканскіх этапах прынялі больш за 500 сямей з усёй краіны. Многія з іх, дарэчы, шматдзетныя. Арганізатары конкурсы кажуць, галоўныя мэты – показать, что такое сапраўдная моцная семья и популяризация вяскового жыцця. Все настолько вкусно и так все здорово, потому что действительно, когда молодые семьи с таким энтузиазмом готовятся к такому замечательному конкурсу, ну, они уже победители. И вообще, конечно, сам конкурс «Властелин села», ведь его назначение – это поддержка сельской местности. Для удзельнікаў конкурсу не толькі пашана калег, знаёмых і сваякоў, але і падарункі. Па-першае, грашовыя прызы, акрамя таго, сучасная бытавая тэхніка ад спонсараў. Аднак самі ўдзельнікі прызнаюцца, свой галоўны прыз па жыцці яны ўжо атрымалі. Антаніна Станкевіч, Юрый Сахадзе, агентства «Тэленавін».